Як бы мы самі не ставіліся да нашай рэвалюцыі, як бы не разгортваліся працэсы ў краіне, ніколі не зашкодзіць паслухаць эксперта, які звонку глядзіць на нашыя падзеі звонку, як з экспертнага звонку, так і з іншай краіны. Сёння мой госць, беларускі аналітык, палітолог з Кіева, Ігор Тышкевіч, эксперт Інстытута будучыні. Прывітанне, Ігор. Адразу да вас такое пытанне. Як бы вы ў цэлым ахарактарызавалі тое, што адбываецца зараз у краіне, на вашай радзіме? Ну, в прынцыпе, палітычны крызіс, актыўная фаза, прычым, калі казаць пра ступені, то зараз сітуацыя патавая, таму што з аднаго боку людзі, якія выйшлі на пратэсты, людзі, якія гавораць, што на лідары пратэсту, яны не могуць перамагчы па багацьох прычынах. З іншага боку, улада таксама не можа гэтых людзей перамагчы, не можа закатаць іх в асфальт, таму што адбываецца фрагментызацыя беларускага грамадства на, прынамсі, дзве такія дастаткова вялікія групы. Кожна з іх мае уласную інфармацыйную прастору, уласных лідараў, уласныя каштоўнасці, і гэта прасторы яны, на жаль, не перасекаюць. Адпаведна, знаходзіць агульную мову альбо выходзіць на поле свайго апанента ніхто або не можа, або не ўмее, або не жадае. І, на жаль, такая сітуацыя вядзе проста да аслаблення дзяржавы, інстытуцыянальнага аслаблення дзяржавы, у прынцыпе, як структуры. То бок гэта такія праблемы недарэчнасці ў дзяржаве. А ці можна ўсё ж такі назваць тое, што адбываецца рэвалюцыяй? Рэвалюцыі з пункту гледжання, калі браць агульныя такія паказчыкі, якія прыняты ў грамадстве, што рэвалюцыя — гэта вялікая колькасць людзей, магчыма, так. Але з пункту гледжання менавіта рэвалюцыі як руху па змене сістэмы кіравання, руху па змене і працэсу змены самой сістэмы дзяржавы, на жаль, пакуль што не. Таму што станам на сёння не агучана канцэпцыі, у што пераўтворыцца Беларусь, і не агучана, як яна будзе мяняцца. Таму што агульны пасыл апанента Лукашенка: давайте здымем Лукашенка, все будзе добра. Окей, але калі ў тых же самых правовых рамках, у той же самай сістэме мы атрымліваем Лукашенко 2.0, толькі крышку больш маладзейшых. Ёсць такі погляд, я ведаю, але калі вы кажаце неагучаныя нейкія прапановы, то гэта не зусім так. Можа быць, яны не так гучна прадстаўленыя ў інфармацыйнай прасторы, але шмат людзей, удзельнічаючых у пратэстах, гавораць пра пераўсталяванне дзяржавы цалкам. І гэта агучана пакуль не так папулярна проста. Так, але пытанне ў тым, што калі мы гаворым пра рэвалюцыю, то ідэя змены дзяржавы, змены ладу, змены сістэмы — гэта ідэя, фактычна, ядра пратэснага руху таго, хто робіць рэвалюцыю. Зараз пачаўся вельмі пазітыўны працэс, таму што сапраўды багата групаў, якія абмяркоўваюць, што рабіць з дзяржавай, бо фактычна дзяржава, яна руйнуецца штотыдня. І гэты працэс вельмі класны, гэты працэс добры. Пытанне ў тым, каб гэты працэс стаў дамінуючым. Так. І вось тут напрошваецца, само сабой, параўнанне з Украінаю. З Майданам 2004 года, 2013-2014 года, які гучаў паўсюль, па ўсім свеце і ў самой Украіне значна, напэўна, больш моцна, цікава, і так далей. І тады таксама разглядалася украінская сітуацыя як рэвалюцыйная сітуацыя. Але змены дзяржаўнага ладу, усталявання дзяржаўных інстытутаў не адбылося ні ў 2004 годзе, ні ў 2013-2014. Я б яшчэ дадаў акцыю «Украіна без кучмы». Гэта 2000-2001 год, які фактычна таксама можна назваць рэвалюцыяй. Ён проста не так гучна быў у прасторы звонку Украіны прадстаўлены. Тут пытанне якраз такі не столькі і не толькі ў дэмакратызацыі, тут пытанне ў групах уплыву. Таму што калі мы гаворым пра Украіну без кучмы, то пасля Украіны без кучмы сістэма змянілася. Што у прэзідэнт Ющенко ён фактычна адмовіўся альбо
самааддаліўся ад выканання функцыі арбітра, таму алігархічны дагаварняк ён стаў дамінаваць, і фактычна в Украіне зніклі з таго часу ідэалагічныя партыі і з'явілись палітычныя праекты. У гэтым няма нічога ні добрага, ні кепскага, гэта просто звычайная логіка развіцця алігархічнага бізнесу. Таму што калі твой бізнес залежыць ад дзяржаўнай рэнты, ты мусіш быць ва ўладзе. Каб быць ва ўладзе, ты мусіш мець рэсурс у выглядзе тэлебачання. У выніку кожная фінансава-прамысловая група мае ўласныя каналы, і сёння яны кантралююць больш за 90% каналаў, і кожная група яна мае свой палітычны праект альбо некалькі палітычных праектаў. Ну, наша сітуацыя не падобная на гэта. Наша беларуская сітуацыя, беларускі лад дзяржаўны не падобны на гэты, на украінскі. А вось калі браць уже 13-14 год, крышку падобная сітуацыя, таму што на межы 13-14 года в Украіне з'явілася яшчэ адна сацыяльная група, гэта гарадскі сярэдні клас. І проста сярэдні клас. Гэта былыя ФОПы, гэта кіраўнікі малых сярэдніх прадпрыемстваў, якія былі зноў-такі па-за сістэмаю. І калі браць сацыялогію, то з 13 года ўзровень патэрналісцкіх настрояў в Украіне пачаў зніжацца. І колькасць людзей, якія казалі, што я сам магу быць адказным за уласнае жыццё, яно павялічылася з 10 до 35-36%. Па ўкраінскіх мерках гэта вельмі шмат. І кожны раз перад кожнымі вялікімі альбо майданамі, альбо рэвалюцыямі, кожны раз сацыялогія гэта фіксавала прыкладна за год да. У 2014 годзе, адпаведна, быў запыт на змену сістэмы ў інтарэсы гарадскога сярэдняга класа. Але паколькі пачалася у тым ліку вайна і сталася анексія Крыму, то ўлада альбо той самы фінансава-прамысловыя групы, плюс палітычныя групоўкі, яны вырашылі, што трэба стабілізаваць сітуацыю. У выніку Пётр Парашенко быў, гэта фактычна алігарх. Гэта была спроба дамовіцца з старым элітам і тым, хто хоча зменаў на стабілізацыю сітуацыі ва ўмовах вайны. І ў выніку сама сістэма алігархічнага дагаварніка не змянілася. І ў выніку з'явіўся Зеленскі у 19 годзе. Таму што ягоным ядром у першым туры быў той жа самы сярэдні клас. І іншая справа, што сістэма на карысць сярэдняга класа, яна не мяняецца і сёння. Таму якраз такі ўлада Зеленскага можа зляцець. І калі параўноўваць з Беларуссю, то вельмі цікавыя адбываюцца працэсы. Па-першае, узровень патэрналізму. Тут дастаткова паглядзець сацыялогію Кастрычніцка-эканамічнага форума і іншых груп, якія праводзілі. Прыкладна на межы 16-17 году узровень патэрналізму у беларускіх грамадзянаў стаў імкліва падаць. Гэта азначае, ўсё больш людзей, яны кажуць, што я адказны за сваё жыццё. Гэта ўжо рэвалюцыйная сітуацыя. Далей мы глядзім змены беларускага бізнесу. Сайт «Ежедневник» публікуе штогод топ-200 найбольш уплывовых бізнесменаў. Можна параўнаць 13 год і, напрыклад, 18-19. З 13 года, напрыклад, у 19 з топ-10 засталось толькі 3 чалавекі. Не з-за таго, што не все з іх згубілі свой бізнес, сталі багацейшымі іншыя, і змянілась структура бізнеса нават першай дзесяткі, нават, я б сказаў, першых 5 десяткаў. Адпаведна, значная частка гэтага бізнеса, яна тэхналагічна, яна жыла ва ўмовах вольных эканамічных зон альбо тэхнапаркаў. Што такое, калі яны багацей? Што такое, калі яны становяцца больш магутнымі? Ім становіцца цесна ў старых межах. Гэта азначае, што з боку эканомікі, не дзяржаўнай часткі эканомікі, пачынаецца ціск на ўладу. Хлопцы, давайте мяняцца. Далей, што такое в Беларусі ўзнік гарадскі сярэдні клас? Гэта прадстаўнікі не толькі ПВТ, гэта таго ж самага бізнеса, сферы абслугоўвання і так далей. І гэтыя людзі дастаткова доўга жылі ва ўмовах унутрана-эканамічнай і палітычнай рэзервацыі альбо міграцыі. Гэта азначае, што можна зарабляць грошы. Табе ніхто не замінае, але пытанне ў тым, што ты не можаш і не маеш права нават заікацца пра палітычнае прадстаўніцтва. Калі ты хочаш змяніць нешта, ты мусіш пісаць чалавітную Александру Григорьевичу Лукашенко. Але гэта сістэма, яна ёсць у Насіма Таліба вельмі класная кніга «Антыкрохкасць», расійская мова антихрупкасць. Яна падаецца такой моцнай, стабільнай, але яна крохкая. І патрасенні, пад якія такая сістэма не можа адаптавацца, яны вядуць да яе руйнацыі. У 2020 годзе такія патрасенні здарыліся. Гэта ковід, і гэта у тым ліку разгортванне палітычных праектаў з актыўным удзелам сярод іншага і Расійскай Федэрацыі, якая проста выкарыстала сітуацыю часткова на сваю карысць. Тому що яна не запачаткова, яна падыграла. І такім чынам беларуская дзяржаўная сістэма пачала сыпацца. Яна па вялікім рахунку крохкая зараз, яна не можа адаптавацца хутка да новых умоваў.
пытанне ў іншым, што так, у Беларусі паўтараецца ў нечым сітуацыя з 13-14 годам, калі ядро пратэстоўцаў, гарадскі сярэдні клас. Яны кажуць, окей, давайте зменім кагось там галоўнага, далей разбирайтесь самі. И далее все будет хорошо. Ось хорошо не будет. Ці можна выціснуць вось гэтых незадаволеных, там, імклівых нейкіх людзей з Беларусі і тым вырашыць праблему? Ну, ёсць чалавек, ёсць праблема, няма чалавека, няма праблемы. Ну, можна пра колькасць людзей гаварыць. Не, пэўна частка найбольш актыўных з'едзе, але гэта невялікая частка, таму што калі выціснуць усіх, працаваць менавіта мэтанакіравана на выцісканне ўсіх, то гэта сацыяльны выбух, таму што такіх людзей каля мільёна па маіх падліках. Это раз, гэта вельмі шмат. Усіх такіх не выціснеш, раз. Другая частка... Ну, астатнія, хто застанецца, спалохаюцца і будуць сядзець, як мышы пад венікам. Ну, часткова так, але пытанне у тым, што новая эканоміка – гэта творчасць, новая эканоміка – гэта пэўная свабода думак. І гэта тое ж самае, што адбываецца ў Сінгапуры. Мы разумеем, што не могуць закручваць гайкі, тое, што адбываецца в Кітаі з сярэднім класам. Яны не могуць бесконца закручваць гайкі, таму што без гэтага няма развіцця якраз такі... Ну, калі мець зацікаўленасць да развіцця, калі хацець развіцця, то так. А калі не хацець, а жыць па-старому, хадзілі ў лапцях. А калі не хацець, то жыць па-старому, узнікае пытанне вот якраз такі каштоўнасці, ну, назовем Александра Лукашенко, такого умоўнага, для якого важная ўлада. І ён разглядае просто Беларусь як тое, што гарантуе яму ўладу. Ну, вось, глядзіце, я зноў да сваёй тэмы. Итак, вось калі вы выехалі, вымушаны былі эміграваць з краіны і ўладкаваліся ва ўкраіне, то вас было мала. Ну, не так шмат, да, у тыя часы. Калі, нагадайце, это год быў? Это у 2008 годзе я ўжо прыехаў в Украіну. У 2008. Сёння краіну пакідаюць сотні, тысячи людзей па розных прычынах. І ў тым ліку актыўныя дзеячы і лідары рэвалюцыі. Калі яны ўсе з'едуць, то, можа быць, іх чакае лёс Пазняка, там, Саннікава, ваш лёс. Уладкавацца ў іншай краіне магчыма, але ўжо губляеш уплыў, там, актыўны ўдзел у самой краіне, і то бок ваш ресурс ужо цяжка выкарыстаць на карысць вось гэтай сярэдняй класы, там, ці гэтых людзей, і на перамогу. І вось паўстае пытанне пра вяртанне. Вяртанне Ціханаўскай, вяртанне там актыўных людзей, да, каб тут все ж таки дамагчыся і зрабіць пераможнай гэтую всю сітуацыю. Як вы ставіцеся да такой ідэі? Ну, вяртанне паасобку, яно не мае сэнсу. Не, паасобку не. Вот, потому что вяртанне паасобку, ну, калі браць уже, напрыклад, мой прыклад, у 18-м годзе до нас в институт приезжала целая делегация от БСИ, это от Лукашенковского института, и там активно натекали, что кшталту, давай вертайся. Что вернись, мы все простим. Вот. Ну, шчыра кажучы, у беларускіх рэаліях вернись, мы все простим, гэта азначае, што ты вяртаешься, пачынаеш працаваць у пэўных межах, які тебе задалі. Ну, конечно. Нават калі ты не такі раскручаны там і ўплывовы, як вось Ігор Аліневіч, які вярнуўся таксама пасля 10-го году, калі ён быў вымушаны з'ехаць пасля адсідкі, вярнуўся, яго адразу ж арыштавалі. Пра вяртанне паасобку не ідзе размовы. Я кажу менавіта пра масавае вяртанне. Вяртанне у крытычны момант, калі крохкая сістэма можа або пасыпацца, або можа перайсці на трансфармацыю, тому што ўнутры сістэмы таксама той же самы бізнес, які працуе якраз такі ад крэатыўнага класа, які атрымлівае прыбытак, ён цісне на ўладу, і фактычна сама ўлада, яна калі браць Лукашенко з ягонай любові да ўлады, у яго ёсць 3 выбары. Першы – гэта заціскаць усіх, але аслабіць дзяржаву і на наступным цыкле зваліцца і страціць усё. Другі – гэта часткова заціскаць, скарыстацца падтрымкай Расіі, пайсці на інтэграцыю, але тады ты страціш таксама частку ўлады пасля. Альбо трэці варыянт, да якога ён пакуль што толькі даспявае, гэта спрабаваць нейкім чынам па сваім сцэнарытам прапетляць, зрабіць сваю трансфармацыю, раздаць крышку ўлады, але большую частку, так званы кантрольны пакет, пакінуць пры сабе.
Добра, дзякую вам за размову. Наступным разам, можа быць, там ці ў іншых формах працягнем. Сёння маім госцем быў беларускі эмігрант, уплывовы ўжо зараз ва ўкраіне эксперт Ігор Тышкевіч. Спадзяюся, калі-небудзь мы паразмаўляем тут, у Мінску, і свабодна. З вами быў Владзімір Мацкевіч. Да наступных сустрэчаў.